Штосьці духам я замерз, ці на хутары здзічэў. Нешта цягне мяне ў лес, быццам людзі не свае. Свет змяніўся на вачах. Я не гэтага чакаў. Для мяне ўсё гэта жах. У гэтым свеце я прапаў. Дзе людская дабрата, спачуванне і любоў? Адкуль вылезла слата? Хто яе сюды прывёў? Больш не будзе, як тады. Невядома, куды ідзём, недалёка ад бяды. Мы, напэўна, прападзём. Дзе што нашае тут ёсць? Усе баяць не пра нас. У маім сэрцы адна злосць. Тут даўно мінуў наш час. Як памерлыя глядзім. І таксама ўсе на нас. Мы ім рады не дадзім. Пахавалі яны нас.